Зараджэнне нацыянальнай самасвядомасці немагчыма без усведамлення народам самога сябе як непарыўнай часткі роднай краіны, яе гісторыі, мовы і культуры. Важна не толькі духоўная, але і кроўная повязь з радзімай, дзясяткамі пакаленняў продкаў, што жылі на ёй да нас. Памяць аб іх патрэбна нам як даніна павагі былым часам і надзея на лепшую будучыню. Гурток даследчыкаў генеалогіі «Радавод» пачаў сваю дзейнасць на гістарычным факультэце БДУ вясной 2009 году. Наш дэвіз – «Дрэва жывіцца карэннем». За 10 гадоў дзейнасці гуртка адбылося каля 50 паседжанняў, было агучана і абмеркавана каля 100 навуковых дакладаў і паведамленняў. Рэалізаваны праект «Некропалі Беларусі». Праведзены конкурс сярод школьнікаў на лепшае генеалагічнае даследаванне. Гурток «Радавод» створаны з мэтай развіцця айчыннай генеалогіі, адраджэння і захавання родавай памяці беларусаў, распаўсюджвання ведаў аб гісторыі і генеалогіі нашага народу, выхавання павагі да культурнай спадчыны свайго і іншых народаў, да агульначалавечых культурных каштоўнасцей. Сваю місію мы бачым у папулярызацыі сярод грамадства навуковых і маральна-выхаваўчых аспектаў генеалогіі, як значнай асновы родавай і нацыянальнай самасвядомасці, аказанні дапамогі ў пошуку генеалагічных звестак і складанні свайго радаводу, развіцці айчыннай генеалогіі як навуковай дысцыпліны. Навукова-даследчыцкая і кансультацыйная дзейнасць гуртка накіравана на арганізацыю дакладаў і навуковых сустрэч са спецыялістамі ў галіне генеалогіі. Гурток аказвае навукова-метадычную дапамогу сваім сябрам у генеалагічных даследаваннях, кансультуе і дае навуковую крытыку гатовых радаводаў, рыхтуе вынікі даследаванняў да публікацыі. Бібліяграфічны складнік дзейнасці накіраваны на азнаямленне і прэзентацыю новых выданняў па генеалогіі, іх сістэматызацыю, стварэнне агульнай бібліяграфічнай базы. Таксама гурток падтрымлівае і папулярызуе вынікі даследаванняў па генеалогіі знакамітых беларусаў. Некропалі – яшчэ адзін напрамак дзейнасці гуртка. Могілкі з'яўляюцца месцам не толькі сацыяльнай, але і генеалагічнай памяці. Апісанне кожнага магільнага комплексу мае на сённяшні момант важнае значэнне. Неабходнай з'яўляецца фотафіксацыя і апісанне надмагілляў з біяграфічнымі данымі чалавека. Даныя аб'екты часта знаходзяцца пад пагрозай знішчэння, што пагражае стратай каштоўнай генеалагічнай інфармацыі, якая можа не захавацца ў архіўных дакументах. За час існавання гуртка «Радавод» перад яго удзельнікамі з навуковымі дакладамі выступалі буйныя беларускія гісторыкі, даследчыкі генеалогіі, у тым ліку вядучы айчынны вучоны ў галіне методыкі генеалагічных даследаванняў і крыніц генеалагічнай інфармацыі Сергей Рыбчонак, этнагенетык Васіль Панкратаў, адзін з заснавальнікаў грамадскага аб'яднання «Згуртавання беларускай шляхты» Уладыслаў Вяроўкін-Шалюта, доктар гістарычных навук Сергей Рассадзін, даследчыца генеалогіі рода Дзяконскіх, дырэктар замкавага комплексу «Мір» Вольга Папко, згадчык кафедры гісторыі Беларусі новага і навейшага часу гістарычнага факультэта БДУ Віталь Макарэвіч, літаратуразнавец, паэт Віктар Жыбуль, даследчык гісторыі гарадоў беларускага падзвіння, генеалогіі мяшчанскіх родаў Максім Макараў, кіраўнік соцыякультурнага праекта па захаванні і ўзнаўленні сямейных архіваў «Веха» Алеся Пчолка, а таксама іншыя гісторыкі, даследчыкі генеалогіі. Актыўны удзел у рабоце гуртка прымаюць выпускнікі і студэнты гістфака БДУ. За 10 гадоў работы гуртка у сценах гістфаку прагучала некалькі соцень дакладаў, якія можна аб'яднаць у шэраг тэм. Сярод іх генеалогія прадстаўнікоў асобных саслоўяў і веравызнанняў, ДНК-аналіз, знакамітыя гістарычныя дзеячы, паэты і пісьменнікі, гісторыя маёй сям'і, родавыя дрэвы асобных рэгіёнаў Беларусі, паходжанне прозвішчаў, навінкі айчыннай і замежнай бібліяграфіі або новыя публікацыі па тэме генеалогіі Беларусі. Гуртком праводзілася праца па папулярызацыі даследаванняў гісторыі сваёй сям'і сярод школьнікаў і студэнтаў. Гурток «Радавод» выступіў арганізатарам прыборак і апісання старажытнай часткі могілак у мястэчку Гальшаны Ашмянскага раёна Гродзенскай вобласці. Летнік адбываўся ў жніўні 2011 года. Апісана каля 250 пахаванняў, а ў маі 2013 года адбылася прэзентацыя сайта «Некропалі Беларусі». На працягу 2013 года гурток прыняў удзел у прэзентацыі кніжнай серыі Анатоля Чабаганова «Я сын ваш» у межах культурна-асветніцкай акцыі Міжнароднага дабрачыннага фонда «Сям'я. Яднанне. Айчына». У планах далейшай дзейнасці гуртка гэта найперш уключэнне ў учэбныя планы факультэта такога курса, як генеалогія і геральдыка. Другое – гэта пашырэнне аўдыторыі на школьнікаў на базе вывучэння гісторыі сям'і. Трэцяе – гэта ў цэлым пашырэнне дзейнасці спецыялістаў гуртка на шырокую аўдыторыю ўсіх зацікаўленых у даследаванні ўласнага радаводу. Прыкладам такой дзейнасці з'яўляецца ўжо створаная Вадзімам Рублёўскім школа практычнай генеалогіі, першая ў Беларусі, якая якраз аказвае дапамогу даследчыкам у вывучэнні генеалогіі, дае поўны інструментарый, неабходны
таким людям у вывучэнні гісторыі ўласнай сям'і.